динозаври. Ой, Лесик, Ілля, салют, наполохали ви мяне. Пробач, Касечка. А ты думала, гэта динозавры до тебе подкраліся? Ага. Не хотел бы я з ними насамрэч сустрэцца, асабліва з якім-небудзь зубастиком. Эх вы, боязливцы, а я б хотела. Шкода, что динозавры гэта казачныя істоты, і іх не існуе. Кася, ты думаешь, что динозавры, як гномики ці домовики, выдуманные? А хіба не? Вядома, не. Динозавры сапраўды жылі на зямлі, але вельмі даўно. Калі? 100 гадоў таму? Ды не, намного даўней. Няўжо тысячу? Яшчэ даўней. Гэтыя неверагодныя рэптыліі хадзілі па зямлі мільёны гадоў таму. Ого! Яны былі значна большыя, чым твае, цацачныя. Вось давайте уявім, што мы сталі нябачнымі. Гэта каб нас не заўважылі. Ага. Трапілі ў далёкае мінулае і ўбачылі сапраўдных динозаўраў. Ух ты, давайте! Ого! Якія вялікія! Так, некаторыя динозаўры былі вышэйшыя за дрэвы. Вось дык ну! І што цікава, елі гэтыя гіганты выключна траву. І такімі выраслі! Неверагодна! Ой, а гэта хто? Такія маленькія! Так само динозавры, але не большыя за цябе. Прывітанне, динозаврыкі! Выходзіць, яны былі розныя? Так, і вялікія, і маленькія, і сярэднія. Адны хадзілі па зямлі, другія жылі пад зямлёй, іншыя плавалі па моры. Яны былі паўсюль! А некаторыя динозаўры нават навучыліся лятаць і аглядалі тэрыторыю з паветра. Калі іх было так многа, куды яны зніклі? Вельмі цікавае пытанне, Кася, але дакладнага адказу на яго дагэтуль няма. Ёсць толькі гіпотэзы. Што ёсць? Гіпотэзы. Гэта калі ты не ўпэўнены, але мяркуеш, што магло быць менавіта так. А, гіпотэза гэта такая фантазія. Можна і так сказаць, але фантазія навуковая. Дык што лічаць вучоныя пра знікненне динозаўраў? Раскажыце. Абавязкова, толькі давайце пасля мульціка, бо размова доўгая, а нашых гледачэй мульцік чакае. А, ну добра, пасля дык пасля. Я і сама паглядзець хачу. Ну ўсё, вернемся да динозаўраў. Дык чаму яны зніклі? Гэта, Кася, адна з галоўных загадак у гісторыі. Адны вучоныя лічаць, што динозаўры зніклі з-за вялізнага метэарыта, касмічнага каменя, які ўпаў на зямлю мільёны гадоў таму. Ой! Ой-ой-ой! Іншыя вучоныя мяркуюць, што дагістарычныя рэптыліі зніклі з-за гіганцкага вулкана, які сваім попелам засланіў сонечнае святло. Ой! Ой-ой! Страшно! Спыніце вулкан! Добра, спыняем. О, Ну і нацярпеліся динозаўры страху тады. Бедныя. Шкада, што іх былі няма. Я б пасябравала з самым вялікім, ну, які толькі расліну есць, і каталася б на ім. Гэта наўрад ці. Динозаўру такое не спадабалася. а ты ведаеш, Касечка, не ўсе динозаўры канчаткова зніклі. Праўда? Ты хочаш сказаць, што некаторыя засталіся? Ну, не яны самі, а іх нашчадкі. Хто? Напрыклад, яшчаркі ці кракадзілы. Чым не динозаўры? Сапраўды! Вельмі падобныя! Зніклі, Кася, толькі самыя вялікія. А некаторыя летаючыя динозаўры праз мільёны гадоў ператварыліся у... У каго? Ну, здагадайся, хто ў нас крылаты? Няўжо ў птушак? Правільна! Выходзіць, птушкі нашчадкі динозаўраў. Так і выходзіць. Вось дык ну! Раскажу сябрам, не павераць. А яшчэ динозаўры засталіся ў казках. У якіх? Многіх. По-твойму, адкуль з'явіліся неверагодныя гісторыі пра драконаў і трохгаловых цмокаў? Ух ты! Сапраўды! Выходзіць, динозаўры вакол нас, проста мы аб гэтым не здагадваемся. Правільна. Дзякуй вам, хлопчыкі, за такі цікавы расказ. Калі ласка. А зараз давайте
давайте яшчэ один мультик глядзець. Давайте. Эх, і ўсё ж шкада, што драконы і цмокі толькі ў казках засталіся. О, у меня идея. А давайте придумаем нашу сказку. І правда, хто кім будзе? Зараз дамовімся. Ходи сюда, Ілля. Цур, я? Усе сцяжынкі абышоў, ад смока так і не знайшоў. Дзе ты хаваешся, пачвара? Я тут. Хто тут блукає? Хто мяне шукае? Гэта я, Ілля Царэвіч. Ха, і што табе трэба? Кажуць, што ў цябе ёсць чарадзейны куфэрак, які любое жаданне выканаць можа. Ёсць. Але нікому я яго не аддам. Ён мне самому патрэбны. Тады будзем біцца. Ха-ха-ха-ха. Я ж цябе з'ем. Ты што? Смок табе не воўк, ён не есць, ён агнём паліць. А ці ж мы агонь возьмем? І з агнём гуляць нельга. Ну так, а можа проста тады вяроўкай яго звяжам і ўсё. Ага, так ён табе і даўся. І ў цябе вяроўкі няма. А я знайду. Ну дык мы будзем біцца ці не? Чакай, царэвіч, нам між сабой разабрацца трэба. Я кажу звязаць. Цмокі вяроўкамі не вяжуць, з'есці і Ты парада. нічога ты не разумееш, хто яго будзе есці? Ты будзеш яго есці, я не буду яго есці. Разумееш ці не? Я прашу прабачэння. Што? Гэта ўсё яшчэ я, Ілля Царэвіч. Мы яшчэ не вырашылі, як будзем цябе знішчаць. Таму не Не дакучай. дакучай, слухай, ну як з'есць, ніхто яго не есць. Вяроўка добра. гэта Разумееш? дрэнна. Не, Ну, разумееш? мабыць, нешта Ці іншае. агонь, ці вяроўка. Іншага не можа быць. Все, мы вырашылі. А дзе Іван Царэвіч? Ідзе наш чарадзейны куфэрак. Гэта ты вінаваты. З'есці. Галава твоя садовая. Што? Ад галавы садовай і чую. Ну хто есці, Царэвіча, хто? Гэта ты. Смокі не ядуць, Гэта разумееш? ты Ты казкі ўсё. чытаў ці не чытаў? Ну і смешная у нас сказка пра цмока атрымалась. Ага, і павучальная. Калі заўсёды сварыцца, толку не будзе. Правильно. Спадзяюся, ніхто зараз спрачацца не будзе супраць мульціка. Не! Тады глядзім. Ну што, сябры, наша праграма падышла да завяршэння. Ага, на жаль, час развітвацца. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Бывайце, сябры. Але сумаваць не трэба. Так, мы ж ненадоўга і хутка сустрэнемся. Як заўсёды, зранку. У нашым добраранку! Бывайце, сябры.